«136, 137, 138. Привітання, дівчинки і хлопчики. Добрий вечір, Буслик. 139, 140, 141. Буслик, что ты там лічиш? 142, 143, 144. Ау, Буслик, колиханка почалася. Давай, спиняй свої подліки і вітайся з глядачами. 145, 146, 147. Ні, ну ви бачили, що гэта з нашим Бусликом? Ён же, звичайно, такий ветливий, а тут быццам нікого і нічого і не бачить. Буслик, ау! Ой, Яночка, не кричи, я тебе видатно чую. Не збивай мене, коли ласка. Так, 149, 148. Ой, збився. Ну ось, прийдеться спочатку починати. Давай ти спочатку повітайся со мною і з глядачами, Буслик. Ой, ну, привітання. Не познаю тебе. Ти чого такий дивний? Я не дивний, просто був зайнятий вельми важною справою. Якою цікаво? Я лічу сніжинки. Сняжинки? Ну ты и придумал, Буслик. Их так много, что подлічить усе докладно немагчыма. А я і не збираюся подлічити усі. 1000 сніжинок достатково. Ого! І навошта табе лічыць целую 1000 сняжинок? Тому що, коли я гэта зраблю, сповнится моє самое заповедное жаданне. Во як! І хто табе гэта сказаў? Топа. Тады ўсё зразумела. Що зрозуміло? Ды гэта зноў топавыя хітрыкі. З чого ти так вирішила, Яна? Ну адкажы, калі топа табе пра падлік сняжынак сказаў? Сёння ў дзень мы з ім гулялі ў машынкі, і Топа сказаў, што ведае сакрэтны спосаб, як выканаць самае запаветнае жаданне. І ты пачаў лічыць сняжынкі, Буслик. Адразу? Хто ж не хоча, каб запаветнае жаданне споўнілася? А Топа чым заняўся? Не ведаю. Я ж у акно глядзеў на сняжынкі. А Топа хутенька прыхапіў твою хуткасную машынку і пабег у двор сябрам хваліцца. Адкуль ты ведаеш, Яночка? Ды я Топа ў двары сустрэла, калі ён хлопчыкам паказваў машынку і гаварыў, якая яна класная. Дык што атрымліваецца? Топа мяне падмануў, і я дарэмна сняжынкі лічыў. Буслічак, не плач, маленечкі. Прывітанне, мои гудзелкі-глядзелкі. Ой, добрый вечер, Надейка. Прывітанне. Толькі я гляджу, вечар ніякі нядобры. Буслічак, ты чаго плачаш? Малога Топа падмануў. Ага, ён сказаў, калі я налічу 1000 сняжынак, споўніцца маё запаветнае жаданне. І малы амаль цэлы дзень сняжынкі лічыў. Дарэмна. А вось і не дарэмна. Значыць, маё жаданне споўніцца. Менавіта некалькі буслічак. Што ты такое кажаш, Надзейка? Чакай, Яначка. Буслічак, ты ж хочаш выдатна вучыцца, так? Ну, хачу. Значыць, табе вельмі карысна палічыць да 1000. І лічбы ўспомніш, і памяць патрэніруеш. Матэматычная трэніроўка. Здорава. А якое яшчэ жаданне Бусліка споўніцца? Ты сказала, Надзейка, іх будзе нават некалькі. Правільна, Яначка. Буслік, ты ж хочаш палепшыць свой зрок? Вельмі хачу. Шчыра кажучы, гэта маё запаветнае жаданне. Дык вось, маленечкі, за камп'ютарам трэба менш сядзець, а на сняжынкі больш глядзець. Твае вочкі адначасова і трэніруюцца, і адпачываюць. О, гімнастыка для вочак? Менавіта так. Ад такой гімнастыкі зрок дакладна будзе паляпшацца. Ой, здорава як!
Атрымліваецца, не падмануў мяне топа. І нічога ж ты ён узяў маю машынку пагуляць. Мне не шкада. Наконт машынкі і хітрыкаў я з топам абавязкова пагавару. Не трэба, Надзеечка. Ён даў мне вельмі карысную параду. Чакайце, я таксама хачу выдатна вучыцца і вочкі трэніраваць. Тады будзем разам лічыць сняжынкі. Надзем, У гэтым занятку ёсць яшчэ адна карысць. якая? Сняжынкі, яны такія прыгожыя, і аднолькавых ніколі не сустрэнеш. О, сапраўды, я гэта заўважыў. Яны ўсе розныя. Слухай, Буслік, а потым можна розныя сняжынкі намаляваць. І наладзіць цэлую снежную выставу. Якія ж вы ў мяне малайцы, фантазёры! Надзейка, а можна я яшчэ крыху сняжынкі палічу? На сёння хопіць, Буслічак, твае вочкі дастаткова пазаймаліся. І гатовыя паглядзець вячэрнюю казку. Ура! Здорово! Глядзім мультфільм «Сябры». А зараз усім маленькім фантазёрам час рыхтавацца да адпачынку. Каб заўтра паспець і пазаймацца, і пагуляць, і сняжынкі палічыць. Так што бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. До сустрэчы, сябры! Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,